Кандрат Крапіва Байкамода. Якімсьці чынам, невядома, з вар'яцкага шпіталя ці та дома, ды збегла раз няшчасная кабета, якая з малых год была паклонніцаю мод і розум страціла праз гэта. Было, між іншым, лета. Яна тут зараз цераз плот і скокнула ў гарод, ды, завязаўшы нек па-свойму хустку, давай тут прыбіраць старанна галаву. Лісцё утыкае морквы і капусты, і кроп, і іншую траву. Пасля па вуліцы прайшла, як быццам каралева. Хоць грудзі голыя, і цела ўсё свеціцца, аж сэрца, гледзячы, сціскаецца ад жалю. Аднак жа паабапал справа, слева, за ёю бегла разявак, мост 30, галёкалі і ржалі, і нават нейкія два франты, згубіўшы свой шляхетны сорам, таксама любаваліся уборам, хвалілі, што пікантны, а колькі модніцам кабетам іх пахвала абыдзецца і грошай, і турбот. Няшчасныя не думалі аб гэтым. Назаўтра ўжо ва ўсіх паклонніц мод, якія пераймаць заўсёды рады. Дык не адзін заўважан быў распорак, а ззаду і спераду па 40, на галаве ж у іх не грады і нават не гарод, а проста цэлае шматполле, бульбяннік тут развесіў голле. Там далей іншы корань плот, на самай макаўцы ячмень, пад вецярком сабе шумеў, а далей сырадэля так міла белым тварыкам глядзела, і роем навакол гулі двухногія чмялі. Якія ж выведу я тут маралі, каб на галовах не аралі, заводзячы севазварот шматпольны? Ды не, браткі, зусім. Я клапачуся не аб гэтым і байку прысвячаю ўсім, хто слепамодзе пакланіцца здольны, дзяўчатам ды кабетам, а больш за ўсіх дык маладым паэтам. Максім Танк. Маці. Старая маці за лучынай кашулю шые і узор выводзіць песняй салаўінай шляхамі святаянскіх зор. Сын вольны сокал партызаніць, але настане час з лясоў ён у кашулі вышыванай да маці вернецца дамоў. А можа, злая куля упляце ва ўзор смяротны цень, чырвонай ружай на кашулі кроў дарагая зацвіце. Не, не павінен ён загінуць. Старая хіліць галаву, і слёзы на кашулю сына з вачэй гарачыя плывуць. Паўночны сон не хмарыць маці, на шыбах пачынае днець, чырвонай ніткаю закляцце тчэ на кужэльным палатне. Закляцце ад варожай кулі, ад лютай смерці, ад пятлі, ад груганоў, каб праз кашулю дастаць да сэрца не змаглі.